Раздзел 18. Восень была гожая і памяркоўна туманная. Быццам пад цёплай шэрай коўдрай ляжала кожную раніцу стомленая, ласкавая зямля. І толькі гадзіны за дзве да поўдня першы прамень белага, няяркага сонца прабіваў покрыва і радасна падаў у пажоўклую траву. Тады паўсюль пачыналася панаванне вясёлак. Міхцела павуцінне на траве, на платах, укрытых падвескамі кропель, на ваўчках у перакапаных гародах, на бліскучых, быццам лакіраваных баках гарбузоў у падстрэшках. Гэта былі маленькія вясёлкі, а радугі вялікія ззялі вышэй, між хмызоў, між прыдарожных вербаў, між самых высокіх дрэў над ляснымі сцежкамі. І кожная красавалася з трохі сумнай радасцю паказваючы, як яна падобна на маленькае сонечнае гало. А гаспадары вясёлак лавілі ў іх апошніх асенніх мушак на радасць сабе і залацістыя вузкія лісцікі вербаў на радасць кожнаму, хто меў ахвоту спыніцца і паглядзець, на радасць усім добрым людзям. Пазней сонца разганяла туман, і свет тады ляжаў перад вачыма далёкі, пакорлівы, няяркі, таксама паказваючы, якая ў ім можа быць далячынь, які абшар. Паглядзі, чалавек, бачыш сухі палын на дальняй мяжы? Дык да яго роўна 1,5 вярсты. А тое шэранькае бачыш? Ну там, дзе яшчэ рыжыя коні на ржышчы. Такія рыжыя на жоўтым. Дык гэта вітахмо. Ніколі ты яго не ўбачыш, акрамя гэтага дня, які я шчодра даў табе. Глядзі, дыхай. У адзін з такіх дзён Алесь прачнуўся, убачыў цёплы туман за акном, парадзелую лістоту італьянскай таполі і зразумеў, што сёння паляванне будзе абавязкова. Хто будзе сядзець у такі дзень дома? І праўда, не паспеў ён апрануцца, як бацька прайшоў калідорам да паляўнічага пакоя, грукнуў у Алесевы дзверы і пайшоў далей, спяваючы свежым пасля сну голасам. Та-та-ті, та-та-ті, рох спявае на пуці. Ранным-ранна збор ля ракіты, сак вызвалянны, карбатчы падвіты, падвіты. Гэта было сапраўды так падобна на спеў рога, дураслівы спеў бадзёрага рога ў тумане, што Алесь засмяяўся. У кожнага паляўнічага былі такія прыпеўкі, падспеў рога і на кожны выпадак паляўнічага шчасця. Хто век цэлы вершаў не бачыў, і той павінен быў прыдумваць такое для сябе, блага ці добра. А астатняе залежала ўжо ад здольнасці і страсці. У бацькі прыпеўкі былі добрыя. Трэба было яшчэ і сабе прыдумаць. Значыць, мяркуючы па песні, сёння заўзятую стрэльбу будуць біць, а то яшчэ і зламаюць зброю, каб не ўчыняў ганьбы і не ламаў звычаю. Толькі псы і карбачы, падвітыя на канцы свінцом. Добра. Божа, які доўгі і шчаслівы чакае дзень. Яшчэ толькі 5 гадзін раніцы. Выехалі з двара малым паляваннем. Толькі бацька, Алесь, непарушны даўгазубы крэпс, а са слух спакойны Логвін, змрачнаваты старэйшы даязджачы карп, карычневы і абкураны, як пенкавая люлька, 5 псароў ды халімон кірдун. Гэты увязаўся, каб сачыць за панічом, а праўдзівей, каб збегчы на суткі двое ад прыгажуні жонкі. Ён так яе
і не навучыў, а таму быў змрочны, і Алесь шкадаваў яго. Алесь быў на ўрзе, Крэпс на б'янцы, выехаў выганяць яе. Пан Юры на грудастым і лёгкім вогненным дубе, псары на розных конях. З сабою ўзялі 2 хартоў, якіх моцна трымалі на шворцы, пакуль не выедуць на вялікія роўныя палі. Звер зацяты можа і разбіцца. Ды 5 ганчакоў: Знайда, Сціная, Анчара, Стрэлку і Змейку. На 3 астатніх псароў былі 3 сабакі-п'яўкі. Калі можа выганяць з банадыковых крыніц адзінца. Кірдуну не далі нічога, абы толькі з каня не ўпаў. Ехалі ў ранішнім тумане, маўчалі. Не бразгала падагнаная збруя, толькі конь часам трапляў капытом у вымачыну, і тады аддавалася, адразу глохнучы ў тумане, гучнае чвяканне. Коннікі здаваліся ў тумане велізарнымі, кожны ледзь не з дрэва ростам. Алесь ехаў побач з Логвінам, амаль стрэмя ў стрэмя, бачыў спіну карпа, абцягнутую зялёнай, бляклай ад імглы венгеркай. Бачыў рулю стрэльбы, зброю ўсё ж узялі. Меліся заўтра, пасля начлегу ў нейкага суседа, паспрабаваць абкласці аленя, а падчас сённяшняга палявання пакінуць яе недзе пад стогам і пад доглядам кірдуна. Бацька азірнуўся. Алесь убачыў ягоныя вочы, вельмі сінія і прастадушна хітрыя, як у маладога чорта. Крэпс замест карбача лёсачку ўзяў, шапнуў ён. Толькі воўк на яго, а ён яго лёсачкай па зяпе. Плясь, плясь. О, но, містер Воўк, но, англічан нельга. «Ну», — зусім нечакана сказаў Крэпс, а ехаў жа, здаецца, далёка. «Англічан можна. Нельга глупых і злых жартаўнікоў, якія лічаць англічан дурнымі. Ад іх у ваўка брум у жываце». Бацька жартам уцягнуў галаву ў плечы. «Заспелі, брат, нас з табою ў гароху», — сказаў ён. Алесь засмяяўся. Зноў цішыня, глухія крокі, ды зрэдку бадзёрае ў свежым тумане пырханне коня. Ехалі садам. Наплывалі нечакана і знікалі за спіной вільготныя яблыні. Алесь заўважыў у парадзелай бурай лістоце 2 забытыя яблыкі. Абарваў, разламаў, надзяліў Крэпса, бацьку. Заўважыў суровы позірк карпа, працягнуў палавінку яму. «Не трэба, паніч», — сказаў карп сваім звонкім і трошкі сіпаватым даязджачым голасам. «Ешце ўжо на здароўечка. Гэта не бульба». Яблыка было ўсё наскрозь сцюдзёнае у халодных дажджавых кроплях. І ён адкусіў з хрумстам і праглынуў, як самое здароўе праглынуў. Вёска адкрылася за садам верхавінамі вочапаў, якія плавалі над туманам і часам знікалі ў ім, каб зноў вынырнуць з глухім бразганнем нябачнага ў тумане вядра. «Панскае паляванне», — сказаў нечы нерэальны, бы праз дрымоту голас. «Вала з'ядуць, а зайцам закусяць». Потым нешта насунулася з абодвух бакоў. Па грыбным водары прэлай лістоты можна было здагадацца лес. Вільготным здаровым холадам прабірала да касцей. Доўга ехалі лесам. Туман патроху радзеў. У шэрым святле вымалёўвалася макрэчая лістота. Над сцежкай віселі чырвоныя плахты рабін.
Лес стаў радзець. Травы, галіны, свежыя распасцёртыя хмызы плакалі чыстай росіцай. І колеры ўсяго вакол, мухамораў, пунцовых клёнаў і барвяных маладых асін былі няяркія ў тумане, але затое больш глыбокія ад вільгаці. Пачало радзець. Усё пачало абмыта праступаць, як на зводнай карцінцы. І паўсюль у лесе віселі чырвоныя плахты рабін. А калі яны пакінулі лес і ўз'ехалі на вяршыню грады, перад іхнімі вачыма уся ў белым малочным сонцы адкрылася зямля. Яна ляжала, як сягнуць вокам, яшчэ не яркая, але пакрысе быццам набіралася ад сонца фарбаў, колераў, адценняў. Ружовай рабілася раса, вясёлкавым верас. І ў небе, яшчэ бялёсым, як сабранае малако, усё яснеў празрысты блакітны колер. І тут нечакана заспяваў карпаў рог. Нечакана далёка, нечакана светла, быццам сумна маліўся сонцу і прасіў даравання за тую кроў, якую яны сёння пральюць. «Сонца, сонца, уставай, ставай, з донца, з донца, з донца, туман вылівай, звяроў, звяроў давай, ваўкоў, дзікоў давай!» Гэта быў сігнал пераставіць карабіны шворак на рыўца, калі зграя вызваляецца адным рухам рукі. Звер мог ускінуцца ледзь не з-пад самых капытоў. Рушылі далей па шорсткім іржышчы. А дзень усё блакітнеў, і сонца, ужо трошкі цёплае, пачало зіхацець на ствалах. І Алесю раптам стала так радасна, што ён няголасна і таксама на матыў і голас рога сам сабою праспяваў. Гуськом яны едуць у ранняй імгле, і сонца гуляе на кожным ствале. Бацька падазрона паглядзеў на яго. «Што гэта такое добрае?» – спытаў ён. Алесь засаромеўся. «А ну, дай рог», – сказаў бацька. Прыклаў новы срэбны рог Алеся да вуснаў, апрабаваў, перабраўшы некалькі гукаў, і раптам, як падарыў халоднаму святлу празрыстую трэль. «Тадрыць-ці-та!» І ўпэўнена цяпер падарыў беламу сонцу ўсю срэбную мелодыю. «Гуськом яны едуць у ранняй імгле, і сонца гуляе на кожным ствале! Та-ці-ці-та, та-та-ці-ці-та!» «Хораша», – сказаў ён. «Словы ж не самае галоўнае. Галоўнае, каб клалася на рог і настрой». «Гэта ты сам?» «Сам», – прызнаўся Алесь. «Ну, вось бачыш, нічога цяжкага. Вось і твая першая прыпеўка. Гэта калі радасна ехаць на паляванне. На паляванне, па-мойму, заўсёды радасна ехаць». «Не кажы, браток», – сказаў бацька. «Часам так цяжка, месца сабе не знаходзіш. Шчасце тваё, што сёння едзем на драпежніка, і першым у тваім сэрцы збудзецца азарт, а не шкадаванне. Азарт гэты – душа палявання. Сапраўдны паляўнічы не прап'ецца, у карты не прагуляецца, яму гэта не патрэбна. Карцёжнікі гэтыя, вартыя жалю, не ведаюць, які ён сапраўдны азарт». Развёў рукамі. «Але гэта драпежнік. А вось ці глядзеў ты ў вочы падраненай касулі? Я 100 разоў глядзеў,
і не думаў. А цяпер старэць, відаць, пачынаю. Глянуў і падумаў. Маці мае рацыю. Саромны гэта занятак. Грэшны. Чаму ж мы едзем? А куды нам яшчэ, рабам, прыткнуцца? Дзе моц паказаць, дзе душу адвесці, дзе адчуць сябе вольным? Каб не спіцца, каб у кар'еру не кінуцца, а задак рознай сволачы не пачаць лізаць. Якія ж мы рабы? Рабы, канешне, сказаў бацька. Незалежныя рабы ў нябачнай турме. Яны ў нас, мы ў цара. А сам цар халоп сваёй велічы, сваёй нікому не патрэбнай, як усе яны на свеце дзяржавы, халоп звычаяў. Ого, паспрабуй ён нешта харошае зрабіць, адразу звычай нахмурыцца і ў момант сабе знойдзе пакорлівага хлопца, ды не аднаго. І возьмуць хлопцы звычая улюбёнага государа за гардзёлку, ды апень галавой. Засмяяўся. А таму лепш не думаць. Вось воля, палі, звяры цалкам аднолькавыя з табой. Коні, рог, паветра. Ляці, каб душу не пагубіць. І ляпнуў сына па плячы. Не зважай. Нешта да мяне ў 39 год дзіўныя думкі пачалі прыходзіць. Відаць, такая хвароба ці патрэба прыходзіць з узростам да кожнага. Няхай ён, як я, і не чытаў нічога асаблівага. Давай не будзем псаваць дня. Дзень быў сапраўды цудоўны. Апошні туман знік з бясконцых іржышчаў і лугоў, і свет ляжаў цалкам блакітны і празрысты. Там-сям серабрылася ў паветры лятучае павуцінне. І далёка-далёка, далёка стаялі на мяккіх узгорках чырвоныя і залатыя дрэвы, на якіх можна было адрозніць кожную галіну. Паветра як быццам зусім не было. Толькі нешта зажуранае і сіняе абвалакала ўсё, што ёсць на зямлі. І грудзі радасна адчувалі яго бадзёры і свежы халадок. Ехалі ржышчам да Чорнага рова, глыбокага і доўгага, вярсты на 3 яра ў полі. Ён быў такі глыбокі, што хмызы і высакаватыя дрэўцы на яго дне не паказвалі наверх нават макавак. Яра быццам і не было, і толькі пад'ехаўшы амаль у шчыльную, коннік заўважаў пад нагамі прорву, стромы і частыя нетры дубняку, бярэзніку і алешніку, перавітыя ажынай і непралазным хмелем. Там вадзіліся і туды ўвосень прыходзілі на днёўку ваўкі. Логвіна са зброяй і хартамі пакінулі пад стогам, агледзелі карбачы з уплеценым на канцах свінцом. Потым людзі з сабакамі накіраваліся да бліжэйшага спуску ў яр. Там адна зграя павінна была рухацца дном, а другая броўкай. А бацька, карп, Алесь і Крэпс паехалі да суседняга адрожка, якім мог выскачыць звер. Біць, ведаеш як? На хаду навучаў ён Алеся. Адной рукой за луку, схіляешся, і калі нагоніш, удар, каб пацэліць па кончыку носа. Такі удар забівае адразу. Каня старайся весці лёгка, не сільнічаць, бо воўк, калі яго прыперці, можа кінуцца і выпусціць жывёле трыбух. А са слабымі павадамі яна ўратуецца сама. І зарагатаў. Во каб гэта твайго фельдбауха сюды, братка.
Толькі галавою матляў бы. О, вундертір! О, азіятн! Як гэта можна, карбач? Трэба паляўнічыя касцюмы, шапкі з пяром, і калі вундертір выскачыць, цягнуць жэрабя, каму страляць. О, гэты мова! І тое, што шапкі ў іх жэрабя, і маладзенечкі канячка ў іх жэрабя. Жыць немагчыма з такой мова. Яны засмяяліся і пусцілі коней рыссю, бо псары ўжо спусціліся ў яр. Сінела неба, лёгкае паветра лілося ў грудзі, блішчэлі ніці павуціння. Маці Божая разаслала па добрай зямлі сваю пражу. Коннікі спыніліся, каб не спалохаць звера, і сталі чакаць. Алесь напружана глядзеў на выхад за дрожка, круглы лаз у ажынніку і дубняку. Доўгі час нічога не было чуваць, але вось далёка цяўкнуў, быццам выпрабоўваючы голас, сабака. За ім гамнуў другі, ужо больш упэўнена. А яму тонка, нібы прабачэння прасіла, адказала змейка. І вось ужо залілася, пераклікаючыся, уся зграя. «Узнялі», — сказаў бацька. «Дух пачулі», — змрочна сказаў карп. Ён увесь змяніўся з першым поклічам сабак, пастражэў, нават нібы вырас, і сядзеў цяпер у сядле, як дзікая гожая статуя. Брэх, усё яшчэ няроўны, памацнеў. «Вось цяпер узнялі», — сказаў карп. Наперадзе змейка, а як па сучым сваім звычаі, дык брэша з перасцярогаю. Мацёры стары ваўчуга. Бацька з міжвольнай павагаю пакасіўся на яго. Ні ў кога не было такога даязджачага. Золата, а не паляўнічы. Абрэх узняўся яшчэ актавай вышэй і цяпер гучэў зладжана, страсна, нястерпна. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй! Зграя варыла варам. І ўсё гэта ў сінім паветры, у жоўтых хмызах, у срэбным павуцінні злівалася ў дзікаватую, далёкую, непаўторную музыку. Воўк выскачыў нечакана, і не з лаза, а з высокай сухой травы сажнях у 3 ад яго. Як быццам з нічога вырас, як дух. Ніхто не чакаў яго адтуль, і таму першыя 2-3 хвіліны не заўважылі. А ён ішоў машыстым трушком, так, што раўнамерна ўзлятала на ляшках злямцаваная поўсць. Трушком здавалася няспынным, але бліскавічна хуткім. «Пай!» — першы крыкнуў карп і прыпусціўся за ім. Бацька крутануў свайго дуба і рынуўся з месца так шалёна, што ў бакі фырнуў верас, перабіты капытамі коня. Алесь спахапіўся позна, коннікі былі ўжо далёка. Нешта небывалае вырастала ў яго душы, нешта такое, што прыемна парушала строй думак, у якім усе былі ім, а ён усімі. І ён скакаў, ледзь не плачучы ад крыўды, што воўк, вось той ваўчуга, можа знікнуць раней, чым яго дагоняць. Урга слаўся над зямлёю. Вецер свістаў у вушах. «Ай-яй-яй! Ай-яй-яй!» звінелі за спіной сабакі. Першая зграя выгнала з яра другога ваўка. За ім пагнаўся крэпс і 2 псары. Але карпу, бацьку і Алесю не было да гэтага аніякай справы. Нават калі б зараз выскачыла з ажынніку цэлая зграя шэрых шляхцюкоў,
Яны не звярнулі б на яе ўвагі. Яны гналіся толькі за тым, адным ваўком, без якога немагчыма было жыць. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, аддаляючыся, звінела за спіной. Гам-гам, гам-гам, з перападамі і таксама далёка гудзела, разлягалася на дне яра. А яны ляцелі шалёна, і белы конь усё даганяў і не мог дагнаць вогненнага ідэраша. Адлегласць паміж імі скарачалася, але Алесь з адчаем бачыў, што яны дагоняць ваўка раней, чым ён, Алесь, даскача да іх. Бацька скакаў лявей, Карп правей. Яны няўхільна набліжаліся, і карбачы луналі ў іхніх узнятых руках цяжка і грозна. Кожны міжвольна перапусціў другога. Пан Юры таму, што Карпу біць было няёмка з левай рукі, Карп таму, што ён быў слуга. Коні амаль сутыкнуліся, і ў гэты момант здарылася нечаканае. Звер адсеў. Ён проста нечакана узрыў усімі 4 лапамі зямлю і адваліўся назад і трошкі набок. Імгненне ён сядзеў так, адкінуўшы палена і натапырыўшы грузны, як напханы мех, хіп. А потым, адалеся да яго было не больш 3 сажняў, мільгануў у адрожак яра, маленькі, зусім непрыкметны, які Карп бачыў, але лічыў, што павінен не дапусціць туды ваўка бацька, бо ён скакаў з таго боку, а бацька лічыў, што не пусціць павінен даязджачы. Алесь траха не рваў на сабе валасы. А коннікі сходу праляцелі над зверам, што адсеў, і іхнія цяжкія карбачы скрыжаваліся там, дзе павінен быў быць воўк. Скрыжаваліся, звіліся, таргануліся і пачалі раскручвацца. Нарэшце коннікі агледзеліся. Ваўка не было. На абліччах іхніх былі адчай і ярасць. Хто саступаў? Хто не заступіў адрожка? Хто затрымаў карбач? Ах, прастагнаў бацька. І нечакана з усёй сілы аперазаў Карпа карбачом па спіне. А той, падумаўшы, бацьку, а той яго. Некалькі хвілін яны торгаліся, як драўляныя пільшчыкі, саплі і варочалі адзін перад адным вачыма. І гэта збоку было б амаль смешна, каб не адчай, што ваўка няма. Першы апамятаўся бацька. Добра, сказаў ён і ніякавата агледзеўся. Ніхто не бачыў, акрамя сына, і пан раптам наліўся чырванню. Да другога адрожка. Карп, ходу! Алесь, за мной! Не шкадуй галавы! Гэта ўжо было не да месца. Алесь пусціў ужо ўргу наўскач. Роўна, корпус да корпуса, глыталі абшар дуб і урга. Потым Алесь пачаў наддаваць, абганяючы бацьку. Праз вадамоіны, ямы, калоды. Не тут, не тут. Усё яшчэ наперадзе. Над байракамі Алесь толькі прыўставаў яшчэ вышэй на страмёнах, быццам зусім адрываючыся, калі конь пралятаў над канавай. Дрэвы скончыліся. Зноў бясконцая броўка яра. Зноў адрожкі і сівы малады палын між сухімі сцяблінамі старога. Воўк выскачыў з яра далёка наперадзе. Той самы. Сумнення быць не магло.
і тым жа трушком, здавалася б, няспешным, пачаў жэрці адлегласць да вялікага вострава хмызоў. Тоўстае палена, нязграбная шыя, рэдкія лямцы на новай шэра-бураватай поўсці. Гэта быў мудры стары ваўчына. Ён нават адзін раз на няўлоўнае імгненне стаў і павярнуўся ўсім тулавам да коннікаў, каб паглядзець, ці варта бегчы. Бегчы было варта. Яны набліжаліся, асабліва той, на белым. І звер зноў рынуў у свой адвечны ганарлівы бег са звярыным імпэтам, ратуючы гэты сіні дзень, павуцінкі, якія ён ірваў грудзьмі, і апошнія лямцы, якія ён сёння меўся аддзерці ў ціхім гушчары на лёжцы. Урга ляцеў так, што ветрам забівала рот. І звер набліжаўся, Алесь адчуў гэта з шалёнай радасцю. Бліжэй, бліжэй, вось, вось амаль ля самых капытоў. І ён адкінуў сваё палягчэлае цела і са свістам апусціў карбач. Удар прыйшоўся не па скураной цюбцы, а па галаве. Звер капануў рэпу, але, ускінуўшыся, скокнуў убок. І тут паўзалеся на апошніх дубавых жылах вырваўся бацька. Ён мільгануў на пярэймы маруднаму цяпер ваўку. Два целы, вялікае шэрае і доўгае вогненнае, наўкасы набліжаліся, зліліся. Чалавечая постаць схілілася. Воўк упаў. Ён ляжаў у нейкіх 2 сажнях ад хмызоў, і вочы ягоныя цьмяна і мудра адбівалі неба, іржышчы і срэбнае павуцінне, што там-сям трапятала на іх. І пан Юры ўзняў рог і прыклаў яго да вуснаў, прыкрыўшы павекамі вочы. Рог заспяваў так нечакана, так лікуюча сумна, што нават чырвоныя і жоўтыя хмызы сіняй зямлі пакінулі шоргаць лістотай. І гэта быў песні аб ваўкалаку, які забіў белага ваўка верасовых пустак. Я не бярог сваёй галавы, я не заспеў цябе ў лежным сне. Досыць неба і досыць травы, сёння цябе, заўтра мяне. А воўк таксама ляжаў спакойна і нібы слухаў. Доўгі, ненатуральна выцягнуты, з сівізной, што пракінулася ў шчэці карка, з рассечанымі ў баях маладосці вушамі і ганарліва сашчэпленай зяпай. Пан Юры ўзняў звера і з напругаю перакінуў яго праз высокую луку Алесевага сядла. І льсняная скура ўргі задрыжэла. Пан пагладзіў коня. «Твой», — сказаў ён, — «без твайго ўдару я б не паспеў. Ён бы спакойна пайшоў у хмызы». «Я ж не пацэліў». «Нічога. Наступны раз не будзеш гарачыцца. Усё адно, без твайго ўдару ён бы пайшоў у хмызы». Адчуваючы дзіўную пустату ў душы, Алесь сказаў: «Можа, лепей і пайшоў бы». «Можа, і лепей», — сказаў пан. «Глядзі, які прыгажун. А што авечак рэжа, дык так ім і трэба. Не дрыжыце, не хавайцеся адна пад адну. Баран пад ярку,
маці пад дзяцей, і ўскінуўся ў сядло. Паехалі. На хаду казаў: а ездзіш добра, лепей, чым я ў твае гады. Стаіш у сядле, як уліты, не тое, што нейкі прыхадзень лёзны, што трухаецца седзячы, ды яшчэ і падскоквае, лапы звесіўшы, не раўнуючы, як ваяводская карова на заплоце. Алесь пачырванеў. Гэта была пахвала за тое, за што хацелася, каб хвалілі. Бацька зноў прыклаў рог да вуснаў, і гукі, срэбныя і тонкія, як павуціна пад хрустальна-сінім скляпеннем нябёс, паліліся ў халодным паветры. Я не бярог сваёй галавы, я не заспеў цябе ў лежным сне. Досыць неба і досыць травы. Сёння цябе, заўтра мяне. Хлопчыкава рука, уся пагрузіўшыся ў шэрую, яшчэ цёплую футру, прытрымлівала на луцэ цяжкае цела. Урга ляцеў проста ў сіні дзень, а вочы ваўка цьмяна і мудра адбівалі ржышчы, неба і срэбную пражу Маці Божай. Усё тое, што ён сёння не збярог. Закусвалі пад стогам. Два ваўкі ляжалі на зжаўцелай траве, і сабакі сядзелі вакол нерухома, як статуі, і пільна глядзелі на іх. Даставалі з сакваў і елі барвяную ад салетры хатнюю вяндліну, шэры наздраваты хлеб і вэнджаныя каўбаскі. Статут палявання патрабаваў, каб людзі былі сытыя, а сабакі галодныя, аж да самага позняга вечара, калі раскінуць ім палатняныя кармушкі. А чалавек павінен быў з'есці за дзень з панскіх запасаў 3 фунты вяндліны, фунт каўбасак і палову палатка, ды яшчэ выпіць 3 конаўкі моцнага піва, а гарэлкі як пан раскіне. Іначай засмяялі б. Пан узяў вялізную на цэлую кварту пляшку, наліў з яе ў срэбную дарожную шкляначку на донца і падаў сыну. З полем, сынок, з першым тваім ваўком. Алесь глынуў і так асеў з адкрытым ротам. Усе зарагаталі. «Почерк, брат, у цябе харошы», — сказаў бацька, перакульваючы пустую шкляначку. «Ну вось, цяпер да 17 год, ані». І, удаючы старога Данілу Кагута, проста не адрозніш, разважліва замармытаў. «Гэта ж мы, ці ведаеце вы, з дзядзькаваным пляменнічкам юшку варылі, ці ведаеце вы ўжо?» Плямкнуў ротам і па-старэчаму пахітаў галавой. «Юшка ружовая, добрая. Кабялю на хвост плюхні, неадменна ён ашалее. А перцу сослепу столькі насыпаў, што пляменнічак глынуў і да 3 злічыць не паспелі, а ён ад турэйкі ўжо ў Радзькаве быў, і там ужо выў». Усе смяяліся, а бацька выпіў чарку і пусціў пляшку цераз крэпса далей, па крузе. Алесю стала зусім добра і радасна ад гарэлкі. І ён з усмешкай глядзеў, як крэпс, выпіўшы, таксама павесялеў. «Но, лёсачка», — сказаў крэпс, «но, карбач». Крэпс яго карбачом і забіў.
прыдняпроўскія лорды-малайцы, яны не спесцяцца з гэтым спортам. Яны зусім як англічане, і не па-азіяцку гэта, но гэта трэба завесці ў Англію. У Англію трэба завесці ваўкоў. Многа. І карбачы. Так. І ўсіх высакародных англічан прымусіць паляваць, як мясцовыя лорды. І шатландцаў таксама. Усіх. А вучыць будзе ён, Крэпс. Яго даўгазубы прыемны твар аж ззяў. «Но, містер Воўк!» Усе смяяліся, выпіўшы гарэлкі. Усім было весела. Толькі з Карпам бацька так і не пераглянуўся. Абодва не глядзелі адзін на аднаго. Бацька выпіў яшчэ чарку і падаў пляшку даязджачаму. Сказаў з гонарам, праз які праглядалася вінаватасць і сорам перад сынам за тое, што адбылося. «Пі». «Дзякуем», — сказаў Карп і крактануў таксама даволі вінавата. Абодвум было, хоць праз зямлю праваліся. «Ах, чорт», — думаў Карп, — «пана набіў, дурань стары. Маўчаць трэба, да труны маўчаць. А гэтыя, відаць, не скажуць». «Ах, чорт», — думаў Алесь, — «як ім сорамна. Згарэць трэба». «Ах, чорт», — думаў бацька, — «гэтак забыцца. Арыстакрат. Адшмагаць бы цябе, арыстакрата, дурня дурнога, на голай зямлі, без дывана. Маўчаць трэба». Урэшце, першым кінуў слова пан Юры. «Ты, брат, таго. Не вельмі». «Ды я, пане, не таго», — апусціў галаву Карп. «Не гэтага, значыць». Ніхто нічога так і не зразумеў. Зразумелі толькі, што Карп нечым правініўся. І зноў мякка ступалі па ржышчы коні. А вакол ляжала сіняя, аранжавая і блякла-жоўтая зямля. Гадзіны ў 4 папаўдні заўважылі на ўзгорку двух коннікаў, якія павольна ехалі насустрач. «Хто такія?» — спытаў Крэпс. «Раубіч», — адказаў Карп. «Раубіч і яшчэ нехта. Глядзіце вы, чаго гэта той другі марудзіць. Во, назад скача». Другі коннік на вараным кані сапраўды знік, а Раубіч павольна ехаў да іх. «Яго мне і трэба», — сказаў бацька. Коннік наблізіўся. І Алесь зноў з цікаўнасцю і застрашлівасцю ўбачыў чорныя, як смоль, валасы, пагардлівы рот і цёмныя, як правалы, вочы пад густымі вейкамі. Увесь гэты жоўчны, бы неадчэпнай думай знясілены грозны лік. Раубіч узняў руку з жалезным бранзалетам. Плашч расхінуўся, і ўсе ўбачылі за поясам пана два вялікія пісталеты, аздобленыя цьмяным срэбрам. «Няўдалага вам палявання», — сказаў Раубіч. «Ваўкі у ляскі». «Дзякуй», — адказаў пан Юры. І зноў Алесь сустрэў позірк пана. Вочы без райка глядзелі ў вочы хлопцу, быццам выпрабоўваючы. І зноў Алесь не апусціў вачэй, хаця яму было амаль фізічна цяжка. «Не сапсуўся твой сынок», — сказаў Раубіч. «Што ж, дзеля добрага, дзеля вольнага жыцця жыве. Дзякуй табе, малады князь, за Міхаліну.
Толькі пра цябе і размова, як ты ўсё добра зрабіў для гасцей. А чаму не прыязджаеш? Алесь адчуў, што жалезны медальён на ягоных грудзях стаў гарачы. Яраш, сказаў бацька, а ну, ад'едзем на хвілінку. Давай, сказаў Раўбіч. Яны ад'ехалі сажняў на 50 да падножжа высокага кургана. Но, сказаў Раўбіч. Бацька марудзіў. Ты прабач, не мая гэта справа, сказаў ён нарэшце. Але наваколле распусціла языкі, што цыганскія пугі. Усё пра Раўбічава чарадзейства. Ты ж ведаеш, я выпісаў аж са сталіцы чалавека, каб аднавіць мазаікі ў маёй царкве. У вачах Раўбіча нічога нельга было пазнаць. Ён варыць смальту, выпрабоўвае саставы, падганяе іх па колеры пад тыя кавалкі, што не асыпаліся яшчэ. Вось і ўсё. Бацька разглядаў пляценне карбача. Вядома ж, я ж кажу, што табе няма чаго палохацца. Але зацікавіліся блакітныя. Паручнік, прабач, які там вышэйшы чын, не памятаю, Мусатаў прасіў дваранскага маршалка Загорскага, каб той не падымаў залішняга шуму, калі сутарэннямі пана Раўбіча зацікавіцца жандармерыя. І што зрабіў маршалак Загорскі? З усмешкай спытаў Раўбіч. Маршалак Загорскі не абяцаў яму задаволіць просьбу, бо гэта абразіць пачуцці дваран. Хіба пачуцці нашых дваран яшчэ можа нешта абразіць? Так. Псам няма чаго рабіць у нашых дамах. Іхняе месца на псарні, ля начовак за аўсянкай. Але ты сцеражыся, бо на маршалка таксама могуць не звярнуць увагі і абысціся без яго. Хай абыходзяцца, больш цёпла сказаў Раўбіч. Мне няма чаго баяцца. Але за высакароднасць ва ўсякім разе дзякуй маршалку Загорскаму, двараніну Загорскаму. Няма за што, адказаў Загорскі. Бо сказаў табе аб гэтым не маршалак, а грамадзянін. Абодва маўчалі. Курган над іхнімі галовамі залаціўся ад нізкага сонца. І той жа грамадзянін Загорскі просіць цябе, грамадзянін Раўбіч, каб ты быў асцярожны, каб ты яшчэ раз падумаў. Не разумею, пра што ты гэта? Дваранскі закалат — страшная штука. Проста ў чорныя зрэнкі Раўбіча зірнулі сінія вочы пана Юрыя. Трэба быць высакародным і памятаць, што імя нашаму вылетку Мікалай, што адна гверылья скончылася гулам гармат, то франдзёрства і распушчаны язык скончацца толькі драганадамі шалёных псоў і новым горам для няшчаснага краю. Твар Раўбіча задрыжэў усімі мускуламі. Няшчаснага краю. Я не разумею, аб чым ты гаворыш, але дыхаць цяжка ад ганьбы і сораму за людзей. Менавіта сораму, сказаў пан Юры. Спадзявацца на людзей, за якіх сорамна, якіх ненавідзяць за лупцоўку і рабунак уласныя мужыкі, уласны гаротны народ,
Будь на губернскім з'ездзе дваранства, нечакана сказаў Раўбіч. Абавязкова будь. Пан Юры зацікаўлена глянуў на яго. Што-небудзь будзе? Будзе, сказаў Раўбіч. Вы? Не, не мы. Але нам на руку. Буду, сказаў пан Юры. І толькі яшчэ раз прашу, не займайся сваім чарадзействам, не крычы. Не насі сэрца на далоні, ведай сабе цану. Нядаўна з Петербурга выслалі чалавека толькі за фразу, кінутую ў тэатры. Якую? Было жыццё за цара. Хор спяваў: «После битвы молодецкой получили мы царя». И молодой человек кинул у голос: «Говорил же я вам, что драка до добра не доводит». «Малайчына», — сказал Раўбіч. Вялікасны маўклівы курган узвышаўся над імі, шызы ад палыну, ліловы ад верасу, сівы ад павуціння, спакойна ганарлівы і высокі ў ззянні вольнага сіняга дня, такога ж, як 1000 год таму назад. Вольны капец над вольнай смерцю. І мускулістая безвалосая рука Раўбіча, упрыгожаная жалезным бранзалетам, павольна показала на яго. «Гэтаму лягчэй», — сказаў Раўбіч. «Шчаслівец». Ён моўчкі зрушыў з месца коня. Бацька прыяднаўся да кавалькады. «Вечарэе», — сказаў ён, — «такія халодныя тені. Поедем, відаць, да Вітахмовіча на начлег. З голаду, пэўна, не паморыць, малодшы род». Коннікі паскакалі ад кургана, пакінуўшы яго сіняму небу, аранжаваму сонцу, холодным начным зорам і ранішнім туманам.